У адной сям'і з-пад Ліды выраслі трое братоў, якія пазней зрабілі 3 розныя нацыянальныя выбары. Адзін стаў беларусам, другі палякам, а трэці літоўцам. Мяне зовут Наста, гэта палатно, расказваю вам, як склаліся лёсы братоў з адной сям'і з беларускіх зямель. 3 браты, 3 лёсы. У адной шляхецкай сям'і з Віленшчыны выраслі трое братоў. Адзін стаў беларусам, другі палякам, трэці літоўцам. Вацлаў Івановскі стаў выбітным дзеячам беларускага руху. Ежы або Юрый Івановскі быў палітыкам і прадстаўніком польскага жыцця на Віленшчыне. Тадас або Тадэуш Іванаўскас лічыцца адным з заснавальнікам літоўскай навукі. Івановскія паходзілі са шляхецкай сям'і Леанарда Івановскага і Ядвігі з Райхеляў. Яны нарадзіліся ў родавым маёнтку Лябёдка на Літчыне. Сёння гэта мясцовасць знаходзіцца ў межах вёскі Галавіч-Поля ў Шчучынскім раёне. Ежы нарадзіўся ў 1876 годзе, Вацлаў у 1080, Тадас у 1882 годзе. Акрамя іх было яшчэ 2 дзяцей, Станіслаў і Алена. Польская мова ў доме Івановскіх была натуральнай. Гэта была мова адукацыі, літаратуры і камунікацыі. Менавіта ў такім асяроддзі выхоўваліся дзеці, якія маглі чытаць і размаўляць па-польску, але жыць сярод людзей, што гаварылі па-беларуску, і бачыць літоўскі культурны свет. Вацлаў Івановскі свядома выбраў беларускасць. Ён адвучыўся ў Пецярбургу, атрымаў выдатную тэхнічную адукацыю. У Пецярбургу Вацлаў далучыўся да беларускіх гурткоў, пазнаёміўся з дзеячамі нацыянальнага адраджэння. Менавіта там адбыўся ўнутраны пераварот Вацлава Івановскага ад польска-моўнай культуры да свядомай беларускасці. У тым жа інстытуце вучыліся яго браты. Ежы далучыўся да польскага нацыянальнага руху, а Тадас да літоўскага. Вацлаў абраў Беларусь. У 1902 годзе Вацлаў заснаваў беларускую рэвалюцыйную партыю. У 1906 годзе стварыў і ўзначаліў выдавецтва «Загляне сонца» і «У наша аконца». Вацлаў Івановскі – гэта той чалавек, які зрабіў апрацоўку першага буквара сучаснай беларускай мовы. Ён плённа і доўга працаваў над тым, каб беларуская мова выйшла з вузкага фальклорнага ўжытку і заняла месца ў публічным жыцці. Ён супрацоўнічаў з газетамі «Наша доля» і «Наша ніва». Асобнай старонкай у біяграфіі Вацлава Івановскага застаецца яго дзейнасць у Мінску падчас Другой сусветнай вайны. Ён заняў пасаду бурмістра ў акупаваным немцамі горадзе. У гэтай сітуацыі ён спрабаваў выкарыстоўваць нават мінімальныя магчымасці для падтрымання беларускай культуры, адукацыі і самакіравання. Вацлава Івановскага забілі ў 1943 годзе. Абставіны забойства да гэтага часу застаюцца не да канца высветленымі. Сучаснікі Івановскага добра разумелі яго ролю. Яўген Хлябцевіч і Браніслаў Тарашкевіч называлі яго цэнтральнай фігурай беларускага жыцця ў Санкт-Петербургу, а Максім Гарэцкі – адным з правадыроў нацыянальнага адраджэння напярэдадні Першай сусветнай вайны. Але пазней гэта постаць амаль знікла з беларускай гісторыі. На дзесяцігоддзі Івановскага фактычна выкраслілі з культурнай памяці. У савецкі час яго прадстаўлялі як ворага народа. І гэтае асуджэнне тычылася не толькі яго паводзіны ў гады нямецкай акупацыі, але і ўсё яго папярэдняй дзейнасці. Толькі з 1990-х гадоў пачалося паступовае вяртанне яго імя, у тым ліку дзякуючы даследаванням гісторыка Юрыя Туронка. І разам з гэтым вяртаецца разуменне маштабу яго ролі ў беларускай гісторыі. Польскі шлях Ежы. Ежы Івановскі абраў польскі шлях. Як і яго браты, ён вырас у шматкультурным асяроддзі Віленшчыны, дзе польская мова была мовай адукацыі і эліты, аднак не адзінай магчымай ідэнтычнасцю. Польскасць Ежы Івановскага была не перайманнем цэнтральнай ідэі, а натуральным развіццём мясцовай традыцыі. Ежа атрымаў адукацыю ў Пецярбургу і Варшаве, як і Вацлаў вывучаў тэхнічныя навукі. У студэнцкія гады ўключыўся ў палітычнае жыццё. Далучыўся да польскай сацыялістычнай партыі і ўдзельнічаў у падпольнай дзейнасці. У 1901 годзе Ежы ўдзельнічаў у падрыхтоўцы ўцёкаў Юзефа Пілсудскага з псіхіятрычнага шпіталя ў Пецярбургу.
Далейшая біяграфія Ежы Івановскага утрымлівае шматлікія арышты, ацідку ў варшаўскай цытадэлі, высылку ў Наўгародскую губерню. У 1905 годзе, дзякуючы амністыі, Ежы змог вярнуцца на Віленшчыну. Пасля вызвалення ён працаваў у Маскве і Пецярбургу. Пры гэтым ён застаецца звязаным з беларускім асяроддзем, бо ўваходзіў у праўленне выдавецкай суполкі «Загляне сонца» і ў наша аконца. У 1918 годзе Ежы вярнуўся за межа і уключыўся ў дзяржаўнае будаўніцтва Польшчы. Ён стаў міністрам прамысловасці і гандлю ва ўрадзе Анджэя Марачэўскага, а пазней міністрам працы і сацыяльнага забеспячэння ва ўрадзе Ігнацыя Падарэўскага. У 1920-21 гады працуе ў структурах сярэдняй Літвы, займаючыся знешнепалітычнымі пытаннямі. Пазней ён дзейнічае ў польскай дзяржаве міжваеннага перыяду. У 1930-35 гады быў сенатарам. Разам з гэтым ён застаецца чалавекам сваёй зямлі. Ён пабудаваў дом у Галавічполі і заклаў там сад. Падчас Другой сусветнай вайны ён служыў у войску польскім, а пасля паразы з'язджае ў эміграцыю праз Румынію, Францыю і Великабрытанію. Там ён працягвае палітычную дзейнасць. У 1950 і 1955 гады ён узначальваў Лігу незалежнасці Польшчы. Тадас Іванаўскас, малодшы з братоў, пражыў самае доўгае жыццё і найбольш паслядоўна рэалізаваў свой выбар. Яшчэ ў дзяцінстве ён захапіўся прыродазнаўствам, што і вызначыла яго далейшы шлях. Ён атрымаў адукацыю ў Варшаве, Пецярбургу і Парыжы. Менавіта ў часы студэнцтва свядома адстойваў літоўскую мову і далучыўся да нацыянальнага руху. Пасля вяртання ў Пецярбург узначаліў таварыства літоўскіх студэнтаў. У 1910-е гады Тадас займаўся навуковай працай, стварыў лабараторыю і арганізаваў даследчыя экспедыцыі на поўнач Еўропы. Пасля Першай сусветнай вайны ён вярнуўся ў Літву і ўключыўся ў будаўніцтва новай дзяржавы. Разам з жонкай яны заснавалі літоўскую школу, дзе выкладалі і працавалі над стварэннем нацыянальнай адукацыйнай сістэмы. Тадас стаў адным з заснавальнікаў універсітэта ў Коўне, дзе шмат гадоў працаваў прафесарам і ўзначальваў кафедру заалогіі. Там жа ён стварыў батанічны сад і заалагічны музей, а яшчэ дапамагаў стварыць Каўнаскі заапарк. Нават у савецкі час Тадас працягваў адукатарскую працу. Ён памёр у 1970 годзе. Браты Івановскія нарадзіліся ў адным доме, але сталі часткай трох розных нацыянальных гісторый. Вацлаў беларускай, Ежы польскай, Тадас літоўскай. І ў гэтым няма супярэчнасці. Наадварот, гэта вельмі дакладна паказвае, якой была прастора былога вялікага княства літоўскага, шматмоўнай, шматкультурнай і даволі складанай. Іх гісторыя, гісторыя братоў Івановскіх, нагадвае, што ідэнтычнасць – гэта не заўсёды тое, што чалавек атрымлівае раз і назаўсёды пры нараджэнні. Часам гэта выбар, часам праца ўсяго жыцця. Дзякуй, што былі з намі, гэта палатно. Калі вам спадабалася гэта відэа, абавязкова стаўце падабайкі і пішыце каментарыі, а яшчэ расказвайце пра нас сябрам. Далей яшчэ цікавей. Пакуль!